Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 29 жніўня Беларусі наведаў дарадца прэзідэнта США па нацыянальнай бяспецы Джон Болтон. Чыноўнікі такога ўзроўню не наведвалі нашу краіну ўжо некалькі дзесяцігоддзяў. Александр Лукашенко назваў візіт Болтона гістарычным. Падчас сустрэчы, паводле афіцыйных паведамленняў, абмяркоўваліся пытанні двухбаковага супрацоўніцтва, ну і, як звычайна гэта апошнім часам адбываецца, пытанні рэгіянальнай бяспекі. Якія сапраўды былі мэты візіту Джона Болтона ў Беларусь і як гэты візіт можа адбіцца на двухбаковых стасунках паміж афіцыйным Мінскам і Масквой, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. Гэта кіраўнік Цэнтра стратэгічных і знешнепалітычных даследаванняў Арсеній Сівіцкі і эксперт аналітычнага цэнтра «Стратэгія», палітычны аглядальнік Валерый Карбалевич. Добрый день, шановное господарство. Давайте может быть, спочатку темы такой гістарычнасці гэтай падзеі, як Александр Лукашенко назваў візіт Джона Болтона гістарычнай падзеяй. Але ці сапраўды можна лічыць гэты візіт гістарычным? Спадар Валерый. Безумоўна, апошні візіт чыноўніка амерыканскага падобнага ўзроўню быў у 1994 годзе. Гэта быў ніхто іншы, як сам прэзідэнт Білл Клінтон. У пачатку 90-х гадоў Беларусь была вельмі важная для США з геапалітычнага гледзяшча. Важная ў тым, што США былі вельмі моцна зацікаўлены, каб ядзерная зброя была выведзена з Беларусі. І Беларусь не была ядзернай дзяржавай. А потым, пасля прыходу да ўлады Лукашэнкі, Беларусь на мапе США была пакрашана, памалявана ў чорны цвет і была названа апошняй дыктатурай Еўропы. І галоўнай праблемай дачынення США да Беларусі была праблема дэмакратыі і правоў чалавека. Ну а цяпер зноў на першы план выходзіць геапалітыка. І візіт Болтона ў Беларусь у гэтым сэнсе азначае пэўны паварот у замежнай палітыцы США і адносна Беларусі, і адносна рэгіёна ўсходняй Еўропы. Мэта візіту. Все ж таки, з аднаго боку нам паведамляюць, там у Джона Болтона быў такі тур. Ён да нас прыехаў пасля адразу з Кішынёва, далей там паедзе ў Варшаву і гэтак далей, што, маўляў, знаёміцца з рэгіёнам Джон Болтон. Ці сапраўды так? Ці у мэтах чыста такога пазнаёміцца, паглядзець на краявіды беларускія, малдаўскія і іншых краін, ці ўсё ж такі больш сур'ёзныя мэты ў гэтага візіту? Па-першае, я бачу тут дзве прычыны. Першая прычына звязана з тым, што сапраўды спадар Болтон быў такім рэгіянальным турнэ, і для яго гэта такая звычайная практыка. Вось я нагадаю, летась ён наведваў краіны Паўднёвага Каўказу таксама з мэтай пазнаёміцца з рэгіёнам. Ён тады наведаў Арменію, Грузію, Азербайджан. І гэта цалкам натуральна, што наведваючы Украіну, потым Малдову, ён вырашыў заехаць і ў Менск. Тым больш, што звычайна Дзярждэпартамент адносіць нашай краіны да аднаго рэгіёну. Гэта першая прычына. Другая прычына звязана з тым, што Беларусь здолела прыцягнуць увагу Вашынгтона да сябе. Па-першае, з-за так званага інтэграцыйнага ультыматума Крамля, а па-другое, намаганнямі адносна перагляда санкцыйнай палітыкі, і дзеля таго Беларусь гатова нават набываць
амерыканскую нафту, наняла адпаведнага лабіста ў Вашынгтоне. Ну, то бок сукупнасць вось гэтых прычын прывяла да таго, што спадар Болтон апынуўся ў Беларусі. І так, сапраўды, яго галоўная мэта была разведаць сітуацыю на месцах і атрымаць аб'ектыўную інфармацыю аб тых працэсах, якія ідуць як у, так і вакол нашай краіны. Спадар Валерый, основная тэма, вот, ну, по крайней мере, тое, што было выделено, гэта, што Болтон заявіў, для нас вельмі важна суверэнітэт, незалежнасць Беларусі, каб ён захоўваўся. Сапраўды, вельмі моцна ЗША занепакоеныя, скажем так, тым, што Беларусь можа страціць свой суверэнітэт. Так, вось гэтае прымушэнне да інтэграцыі, якое ладзіць Расія апошні год, яно выклікае пэўную занепакоенасць на Захадзе ў звязку з той палітыкай, якую ладзіць Расія пасля Крыма. То бок, калі б не было Крыма, Донбаса, не было украінскага крызісу, то, магчыма, на гэтыя інтэграцыйныя гульні, якія ідуць ужо даўно, на Захадзе не вельмі звярталі ўвагу. Але калі паглядзець на гэтую сітуацыю ў кантэксце Украіны, то прымушэнне да інтэграцыі разглядаецца на Захадзе як наступны крок, наступны пасля Украіны. І тут ЗША вырашылі, што трэба паспрабаваць рэальна уступіць у канкурэнцыю з Расіяй за, можа, не кантроль, але за ўплыў над гэтым рэгіёнам. Калісьці яшчэ год таму памочнік дзяржсакратара Мітчел казаў, што новая дактрына амерыканская адносна гэтага рэгіёна гэта паставіць такі як бы бастыён на шляху расійскага імперыялізму. Ну і вось як бы ў рамках гэтага канцэпта і быў візіт Болтона ў Мінск. Арсеній, таксама прагучалі адны з першых слоў, якія былі Болтона, гэта пра правы чалавека і дэмакратыю ў нашай краіне. У звязку з тым, пра што казаў спадар Валеры, калі зараз вельмі занепакоеныя нават ЗША пытаннямі рэгіянальнай бяспекі у нашым рэгіёне, ці сапраўды важна на гэтым фоне, на якім узроўні знаходзяцца правы чалавека і дэмакратыя ў Беларусі? Можа, як ёсць, так ёсць, галоўная бяспека рэгіянальная? То есть як ставіцца да слова Болтона ў гэтай сітуацыі? Ну, сапраўды, гэта такая цяжкая дылема зараз для Вашынгтона, ці падтрымліваць палітычны рэжым Александра Лукашенка, адмаўляючыся ад прэтэнзій наконт сітуацыі з правамі чалавека і дэмакратыяй, ці як бы зноўку павязнуць у гэтых спрэчках і нічога не атрымаць. Ну, мне падаецца, што гэтая дылема вырашаецца такім хнусткім падыходам, дзе сёння абмяркоўваюцца розныя пытанні ў розных сферах, і правы чалавека больш не з'яўляюцца бар'ерам для развіцця адносін у іншых галінах. Мне падаецца, гэта самы галоўны вынік перагляду знешняй палітыкі адносна Беларусі. І, безумоўна, Мінск спрабуе зараз выкарыстаць гэтую сітуацыю, і, безумоўна, тут беларускія ўлады гуляюць у тую гульню, дзе яны адчуваюць сябе моцнымі. І перш за ўсё гэта гульня звязана якраз з рэгіянальнай бяспекай, дзе беларускі ўрад пазіцыянуе сябе як донара рэгіянальнай стабільнасці і бяспекі. То бок, безумоўна, гэта была галоўная тэма, але я не бачу таксама шансаў, што там пэўныя сур'ёзныя змены могуць адбыцца ў хуткім часе без дэманстрацыі прагрэсу
у сферы правоў чалавека і дэмакратыі. Калі паглядзець на асноўныя прэтэнзіі з боку Злучаных Штатаў, то яны сёння ўключаюць, перш за ўсё, два пункты. Першы – гэта правядзенне выбараў згодна са стандартамі АБСЕ. І другое – гэта адказ ад рэпрэсіўных практык адносна палітычнай апазіцыі, актывістаў грамадзянскай супольнасці і незалежных сродкаў масавай інфармацыі. Пры тым, што гаворка ідзе менавіта пра такія адміністратыўныя практыкі, там штрафы, затрыманні адміністратыўныя і гэтак далей. То бок усе астатнія прэтэнзіі больш ці менш, мне здаецца, што не з'яўляюцца больш такім бар'ерам для развіцця адносін. Таму я б казаў, што зараз Вашынгтон займае такі збалансаваны падыход у адрозненні да таго, што мы бачылі да 2014 годзе, калі правы чалавека гэта была асноўная праблема у нашых стасунках і ніякага супрацоўніцтва ў іншых галінах не было. Лукашенко сказал... Можна я працягну вось гэтую тэму? Праблема тут вось у чым. Калі, скажем, еўрапейскі звяз дзеля геапалітыкі змог вынесці з аддушкі праблему дэмакратыі і правоў чалавека, то амерыканская адміністрацыя гэтага не зусім можа зрабіць, нават калі яна гэтага хоча. Бо праблема ў тым, што гэта не залежыць ад адміністрацыі Трампа. Ёсць закон, акт аб дэмакратыі ў Беларусі, прыняты Кангрэсам США, і без таго, каб Кангрэс яго адмяніў, адміністрацыя гэтым законам звязана па рукам і нагам. І менавіта таму яна не можа вынесці гэтую праблему з аддушкі. І менавіта дзеля таго, каб пралабіраваць адмену гэтага акту, і былі наняты гэтыя лабісты, павялі размовы пра тое, каб купляць амерыканскую нафту, гэта ўвогуле смешна з эканамічнае гледзяшча. Вось, то бок, вось, Кангрэс адміністрацыі Трампа не кантралюе. Там у адной з палат дэмакраты дамінуюць. І трэба, каб быў кансэнсус сярод палітычнай эліты ЗША, а каб такі кансенсус быў, сапраўды патрэбна некія сур'ёзныя зрухі у дэмакратыі і правах чалавека ў Беларусі. Таму тут такая непростая сітуацыя, яна даволі моцна адрозніваецца ад еўрапейскай, ад адносін Беларусі з Еўропай. Ну, то есть атрымліваецца, што казаць пра магчымасць пачатку з новага ліста, як сказаў Лукашенко, адносінаў, даволі цяжка. Ну так, і таму вось пытанне пра санкцыі, калі яму задавалі, Болтон увесь час увязваў, так сказаць, з тымі непростымі праблемамі, якія ёсць. І праблема гэта сапраўды праблемы праў чалавека. Мы перервемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што з Валером Карбалевічем і Арсеніем Сівіцкім мы падсумоўваем візіт Джона Болтона ў Беларусь. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Вернемся праз хвіліну. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20. Нон-стоп наш эфир доступны ў інтэрнэце па адрасе euraradeo.fm і euraradeo.by. Слухай «Еўрарадыё» праз спадарожнік «Астра 4А». Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Далучайся до нас у сацыяльных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Владимир Макей сустрэўся з новай амбасадаркай Вялікай Брытаніі ў Беларусі, ёй стала Жаклін Перкінс. Нагодай для сустрэчы стала ўручэнне копій даведчых грамат. Гаворка ішла найперш пра беларуска-брытанскія дачыненні, закранулі і сітуацыю ў рэгіёне. Здымкі на нашым сайце еўрарадыё.фм. Мінімальны заробак у Беларусі вырасце на 45 рублёў, паведамляецца сёння. З 1 студзеня 2020 года ён падрасце. З 1 студзеня заробак у нашай краіне, заявіў прэм'ер-міністр Сергей Румас, падрасце і паведаміў таксама пра планы павелічэння да пачатку 2020 года мінімальнага заробку да ўзроўню мінімальнага спажывецкага бюджэту. На сённяшні дзень гэта 474 рублі. Атрымліваецца, што ў бліжэйшы час будуць расці ўсе сацыяльныя выплаты. Больш падрабязна на еўрарадыё.фм. Дзяржаўны доўг Беларусі на 1 жніўня складае 42 мільярды рублёў. З пачатку года ён знізіўся на 2,5 мільярды рублёў, альбо амаль на 6%. Знешні дзярждоўг складае 16,5 мільярдаў рублёў. Ягонае зніжэнне з пачатку года склала 2,5%. Пра ўсё гэта паведамляе Міністэрства фінансаў. Дональд Трамп адмяніў візіт у Польшчу, дзе меўся ўзяць удзел у мерапрыемствах, прысвечаных угодкам пачатку Другой сусветнай вайны. Таксама амерыканскі прэзідэнт сустракаўся б у Варшаве з прэзідэнтам Украіны Уладзімірам Зяленскім. Аднак ён адмяніў свой візіт, патлумачыўшы сітуацыю неабходнасцю быць дома, бо на паўднёвыя штаты ЗША мусіць абрынуцца магутны ўраган. Заместа прэзідэнта наведае віцэ-прэзідэнт Марк Пенс. Інфармуе пра гэта грамадска тэлебачанне з Украіны. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашукі разам з Валерыем Карбалевічам і Арсеніем Сівіцкім. Падчас сумеснага стрыма Еўрарадыё і яе прамовы мы падсумоўваем вынікі візіту Джона Болтона, дарадцы прэзідэнта Трампа па нацыянальнай бяспецы ў Беларусь. Спадар Валер, ці можна, шмат чаго, конечно, не дагаворваюць, не ідзе такіх афіцыйных паведамленняў, што канкрэтна адбывалася, але можна па розных там прыкметах нейкія свае высновы рабіць. Да прыкладу, ніхто не паведамляў, хто сустракаў Болтона ў аэрапарце, але сыходзячы там з пэўных такіх агаворак, як кажуць, калі Болтон кажа, по дарозе з аэрапорта у Палац Незалежнасці я паказаў Лукашэнку на магазин Huawei. Атрымліваецца, што Лукашенко сустракаў яго ў аэрапорце. Гэта пра што можа сведчыць? Ну, сапраўды, гэта пэўная загадка. Магчыма, тут Болтон абмовіўся, а магчыма, што сапраўды Лукашенко сустракаў, гледзячы таго статуса, які мае Болтон у амерыканскай іерархіі. Ну, але замежных візіцёраў сустракаюць на ўзроўні кіраўніка дзяржавы вельмі рэдка, а ўжо калі гэта не прэзідэнт некай іншай дзяржавы, а толькі чыноўнік высокі, ну, гэта ўвогуле як бы такое, можа, упершыню. Ну, але пакуль гэта нічым не пацвярджаецца. Але ўсё ж такі, Арсеній, наколькі моцна Беларусь зацікаўленая ў паляпшэнні адносінаў з ЗША? І ці такая моцнае гэта жаданне паляпшэння ЗША, што афіцыйны Мінск гатовы нават, ну, як кажуць, падражніць усходняга мядзведзя? Ну, па-першае, Беларусь актыўна займаецца дыверсіфікацыяй знешняй палітыкі і эканамічных сувязяў. І я б казаў, што перш за ўсё Беларусь зацікаўлена ў скасаванні эканамічных санкцый з боку Злучаных Штатаў, таму што да ўвядзення гэтых санкцый у 2007 годзе Белнафтахім канцэрн
меў даволі сур'ёзны ўзровень супрацоўніцтва са Злучанымі Штатамі. Напрыклад, нават Боінг закупаў там пэўныя нафтапрадукты, перш за ўсё гэта валакно, для вытворчасці самалётаў. То бок, і, безумоўна, вось ёсць такія прагматычныя падставы для таго, каб рухацца на шляху нармалізацыі адносінаў, што з беларускага пункту гледжання прадугледжвае скасаванне перш за ўсё эканамічных, ну і, безумоўна, палітычных санкцый з боку Вашынгтона. Па-другое, Мінск, безумоўна, зацікаўлены ў тым, каб атрымаць пэўныя гаранты з боку Злучаных Штатаў адносна рэгіянальнай сітуацыі, перш за ўсё у кантэксце так званага інтэграцыйнага ультыматуму. Мінск спрабуе выкарыстоўваць фактар адносін са Злучанымі Штатамі дзеля стрымлівання Расіі і балансавання расійскага ціску. І, ну, таму я б сказаў, што у Беларусі здесь цалкам натуральны інтарэс, але гэта вельмі доўгатэрміновы працэс. Мы бачым, што зараз ідуць размовы толькі пра аднаўленне дыпламатычнай прысутнасці як у Мінску, так і ў Вашынгтоне. Потым, хутчэй за ўсё, можна будзе казаць пра абмен амбасадарамі. Ну і калі ўжо гаварыць пра сярэднетэрміновую перспектыву, то мне падаецца, шмат чаго будзе залежаць ад вынікаў як парламенцкай, так і прэзідэнцкай кампаніі наступнага году, наколькі вынікі гэтай кампаніі будуць адпавядаць пэўным чаканням Вашынгтону. Калі гэтыя вынікі будуць адпавядаць амерыканскім чаканням, то гэта, хутчэй за ўсё, падштурхне Злучаныя Штаты да пачатку перагляда санкцыйнай палітыкі адносна Беларусі. Але пакуль што для Вашынгтона галоўнае пытанне — гэта рэгіянальная бяспека. Што яна ўключае ў сябе? Гэта, перш за ўсё, гарантыі Беларусі, якія былі сфармуляваны Лукашенко ў 2014 годзе, што Беларусь не дазволіць выкарыстоўваць сваю тэрыторыю Расіі дзеля ваеннай агрэсіі супраць суседніх краін. Перш за ўсё, Украіны, Прыбалтыкі і Польшы. Па-другое, у кантэксце развала дамовы аб ракетах сярэдняй і малой дальнасці таксама для Злучаных Штатаў вельмі важна, каб на тэрыторыі Беларусі не апынуліся гэтыя ракеты з ядравай зброяй. І тут ёсць два аспекты. Першае — гэта Расія, якая, безумоўна, будзе спрабаваць прымусіць Беларусь да пэўнага сіметрычнага адказу на актыўнасці Злучаных Штатаў у гэтай сферы. Я маю на ўвазе магчымае разгортванне ракет у Еўропе. А па-другое, гэта кітайскі фактар. То бок Кітай з'яўляецца донарам для Беларусі ракетных тэхналогій. І для Злучаных Штатаў важна, каб гэтыя тэхналогіі заставаліся на тэрыторыі Беларусі. Гэта як бы праграма мінімум, а максімум, каб наогул гэтае супрацоўніцтва беларуска-кітайскае было абмежавана і не рухалася далей. Ну і як бы трэцяе пытанне — гэта, безумоўна, Украіна. Тая роля Беларусі як пасярэдніка, некаторыя міратворчыя ініцыятывы, як, напрыклад,
там увод міратворцаў на Донбас, арганізацыя самміта нармандскай чацвёркі плюс злучаныя штаты і гэтак далей. Ну, мне падаецца, гэта ўсё абмяркоўвалася падчас візіту. Ну, вось гэты трэці пункт у парадку дня, пра які я казаў, гэта хутчэй ужо была прапанова беларускага боку абмеркаваць, бо ну, відавочна гэта павялічвае як бы статус Беларусі на міжнароднай арэне, калі вось падобныя кансультацыі, я маю на ўвазе нармандская чацвёрка плюс злучаныя штаты, адбудуцца на беларускай зямлі. Спадар Валер, і ўсё ж таки мне вельмі цікава, як на ваш погляд можа адрэагаваць Крэмль на гэты візіт. Я чаму пытаюся, таму што памятаеце яшчэ да пачатку гэтага візіта, там за дзень, за два у розных тэлеграм-каналах расійскіх з'явілася розныя там версіі таго, чаго насамрэч Болтан ляціць у Беларусь. Я нават пералічваць іх не буду, там былі ад тых, якім можна было б паверыць, да нейкіх зусім дзіўных і вар'яцкіх. Нават Пескоў пракаментаваў візіт Болтана ў Беларусь напярэдадні гэтага візіта, маўляў, справа Беларусі там, але ўсё ж такі, наколькі тут можа быць раздражняючым для Масквы фактарам тое, што Беларусь вот зараз выйшла на такі ўзровень дыялогу з ЗША? Зверніце ўвагу, што міністр замежных спраў Маккей адразу пасля ад'езду Болтана даў каментар наконт гэтага візіту тэлеканалу «Беларусь-1». Я думаю, што галоўным адресатам гэтага каментару была менавіта Масква, дзе Маккей фактычна спрабуе апраўдацца. Ён кажа, што гэта не мы запрасілі, гэта была амерыканская ініцыятыва, мы не сталі як бы гэтаму супярэчыць. Другі момант, ён абвяргае ўсялякія там канспіралагічныя версіі, якія вось гэтыя тэлеграм-каналы расійскія распаўсюджвалі. Трэцяе, я звярнуў увагу, як гэты каментар падае спутнік, расійскае агенцтва. Яно паведамленне пра гэты каментар гучыць так: Маккей, двухкроп'е, нам не прапанавалі ні да чога далучацца. То бок, і плюс тэлефонная размова Лукашэнкі з Пуціна адразу ж на другі дзень пасля адлёту Болтана. Я думаю, што сапраўды Мінск спрабуе неяк патлумачыць Маскве, неяк залагодзіць, каб гэта асабліва не раздражняла. Хаця фармальна-то няма ніякіх асаблівых падстаў у Расіі супраць нечага тут супярэчыць, таму што, скажам, расійскае кіраўніцтва з амерыканскім кіраўніцтвам сустракаецца рэгулярна. І той же Болтан прыязджаў менавіта ў Маскву, размаўляў і тлумачыў, чаму ЗША выходзіць з гэтай дамовы аб ракетах сярэдняй і меншай дальнасці. Вось з Макроном недавно Пуцін размаўляў. То бок у Пуціна такі ўзровень сустрэч, што Лукашэнку яны не сніліся. Это першае. Па-другое, у Беларусі і ў ЗША няма нават амбасадару адзін аднаго. То бок узровень яшчэ настолькі невялікі, што гаворка ідзе толькі пра нармалізацыю адносін, не далей за тое, і таму тут асабліва няма чаго трывожыцца. Але я думаю, што гэта для Масквы быў важны сігнал. То бок, пра што гаворка? Гаворка пра тое, што было шмат экспертных разважанняў і расійскіх, і заходніх, што маўляў, калі раптам Расія паспрабуе, скажам так, прымусіць Беларусь да інтэграцыі, то рэакцыя Захада будзе зусім слабай. Таму што на агрэсію адносна Ўкраіны Захад прарэагаваў так, скажам, не вельмі рашуча. А ўжо Беларусь гэта прарасійскі саюзнік, і тут дыктатура, і таму Захад рэагаваць увогуле не будзе. Так вось візіт Болтана ў Менск — это сігнал Маскве, што рэагаваць будзе. І мне падаецца, што гэта такая важкая падтрымка Лукашэнкі, да якой можна неяк, так сказаць, можа не наўпрост,
але дыпламатычна і як бы апеляваць, калі моцны ціск будзе, Лукашенко можа сказаць: ты глядзіце, ладно, я тут, так сказаць, мы беларусы такія рахманы, а што захад зараз будзе рабіць пасля гэтага. Таму я думаю, што сапраўды гэты візіт, над гэтым візітам сапраўды цень Масквы вісела ўвесь час з самага пачатку. Але звярніце ўвагу, калі пачытаць інтэрв'ю, якое Болтон даў корэспандэнту «Настоящего времени», там канкрэтна прагучала пытанне журналіста: што ЗША маглі б зрабіць, каб забяспечыць суверэнітэт Беларусі ў выпадку расійскай акупацыі? І ў адказе Болтона на гэтую тэму няма ні слова. Ён абышоў гэтую тэму. Пра што гэта сведчыць, Арсеній? Ну, пра тое, што гэтая тэма абмяркоўвалася, і абмяркоўвалася, хутчэй за ўсё, у такім закрытым канфідэнцыйным рэжыме. Ну і таму, згодна з традыцыямі дыпламатычнымі ў такіх выпадках, гэта тэма была гэтую тэму гаспадар Болтон вырашыў не раскрываць падчас інтэрв'ю. Але, безумоўна, Расія вельмі пільна сачыла за як падрыхтоўкай, так і за самім візітам. І мне падаецца, што як бы вось такая пазіцыя нейтральная, якую агучыў гаспадар Пескоў, яна цалкам не адпавядае рэчаіснасці і тым настроям, які пануюць у Крамлі. Я нагадаю пра візіт гаспадара Нарышкіна, дырэктара службы знешняй выведкі Расіі, які ў ліпені наведаў нашу краіну і зрабіў шмат антыамерыканскіх заяў. І перш за ўсё гэтыя антыамерыканскія заявы былі сігналам для Лукашенка, каб той не пераходзіў пэўныя чырвоныя лініі ў адносінах са Злучанымі Штатамі. І атрымоўваецца, што мы кожны раз гэтыя лініі красныя, якія ачэрчаны Крамлём, пераходзім. Справа ў тым, што Крэмль разглядае нармалізацыю і развіццё стасункаў паміж Беларусю і Злучанымі Штатамі як сярэднетэрміновы выклік, то бок выклік у перспектыве 50 гадоў. Калі ў Беларусі могуць пачацца пэўныя палітычныя трансфармацыі, транзіт улады, і гэта якраз той час, калі геапалітычная пераарыентацыя Беларусі, супрацы з Расіяй на супрацу з Захадам цалкам магчыма. Таму вось такая нармалізацыя адносінаў у Крамлі разглядаецца як выклік для расійскага ўплыву і стратэгічным інтарэсам у Беларусі, і гэтаму трэба неяк супрадзейнічаць. Вось зараз спрабуюць супрадзейнічаць з дапамогай так званага паглыблення інтэграцыі. Но бачна, што Лукашенко не пойдзе на гэтае паглыбленне, больш за тое ён спрабуе прыцягнуць увагу вядучых цэнтраў сілы, у тым ліку Злучаных Штатаў, да гэтай праблемы, і атрымаць падтрымку з іх боку, каб супрацьстаяць прымусу, ціску з боку Расіі. І, безумоўна, у Крамлі гэта ўсё бачуць, і я не выключаю, што пасля гэтага візіту ціск на Беларусь будзе ўзмоцнены. Я б звярнуў увагу вось на якую акалічнасць. Болтон вельмі моцна акцэнтаваў увагу пасля перамоваў з Лукашэнкам на тое, што пытанне пра лёс краіны, пытанне пра інтэграцыю, з кім аб'ядноўвацца ці не аб'ядноўвацца, павінен вырашаць народ Беларусі. Вот гэта вельмі важна. Мне падаецца, на гэта ён акцэнтаваў увагу. Маўляў, нават якая выснова можа з гэтага выцякаць? Што нават калі б, скажам, Лукашенко і пайшоў на некую моцную інтэграцыю, то ЗША можа гэтага не прызнаць, паколькі ў Беларусі дыктатура і народ як бы не мае права голасу.
Дзякуй вялікі. На жаль, мы вымушаны скончыць нашу праграму. Валерый Карбалевич, Арсений Сівіцкі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.